І што за дзень сёння такі? Лепш бы яго ўвогуле не было, адны непрыемнасці. І булачкі скончыліся. Во, апошняя засталася. Паспрабую яе з'есці, можа яна крыху палепшыць мой настрой. Салют усім! Грыся! Ты чаго крычыш? Я не кричу, я вітаюся. Мол, тому что я выхованная дзяўчынка. З-за твайго выхавання? О, я апошнюю булачку упусціў. Цяпер мой настрой канчаткова сапсаваны. І больш нішто яго не палепшыць. Ну і справы, у цябе нешта дрэннае адбылося, Топа. Ды літаральна, усё дрэннае ў мяне сёння адбылося. Ну, подзяліся з сяброўкай, можа я чым дапамагу. І чым ты мне дапаможаш? Ой, у мяне сёння дзень нешчаслівы. Спачатку я праспаў добры ранак, хаця кожны дзень перад заняткамі яго гляджу. А сёння ён быў такі цікавы. Ой, прабач, Топа. А яшчэ я паснедаць як след не паспеў, толькі кашу з'еў. А хацеў яшчэ чаю з мёдам выпіць. О, бедны Топа. Гэта яшчэ што? Я учора увесь вечар домашняе заданне па матэматыцы рабіў. Вау, малайчына! А настаўніца мяне не выклікала. Я і так, і гэтак лапу цягнуў. А яна мяне не заўважала. Быццам я у шапцы-невідзімцы быў. Ну і нічога, у наступны раз адкажаш. Ага, у наступны раз. У наступны раз у мяне, магчыма, не атрымаецца так выдатна падрыхтавацца. Армал, нават не ведаю, што сказаць. А што тут скажаш? Пасля заняткаў мы збіраліся прагуляцца. А на вуліцы надвор'е сапсавалася. Прыйшлося дома сядзець. Надвор'е сёння сапраўды было не вельмі. Яшчэ у мяне камп'ютар забарахліў. Цімыч забраў яго, абяцаў адрамантаваць. Але калі гэта будзе? І гэта сумна. Ай, ну а я пра што? Карацей, за сённяшні дзень са мной не адбылося нічога добрага. О, яшчэ і булачка апошняя дзена. Ой, звалілася на падлогу. Прабач, гэта я вінаватая. Булачку я табе зараз другую прынясу. Ай, не трэба, Рыся. Дзякуй. Адна булачка ўсё роўна нічога не выправіць. Тады чым табе дапамагчы? Нічым, я ж казаў. Не перашкаджай мне, калі ласка, я буду сядзець і гараваць. Ой, бедны я, няшчасны. А мне што рабіць, Рма? А ты, Рыся, весяліся, гуляй з дзеткамі, а я... Ай, як жа мне сумна! Я самы сумны мішка у свеце! Што тут адбываецца? Да на што? Воўк прабраўся? Сябры, хавайцеся за мяне, зараз я гэтаму ваўку задам. Добрый вечар, Маша. Прывітанне. Супакойся, ніякі воўк да нас не прыбіраўся. Фух, а я паспела за вас напалохацца. Добрый вечар усім. А хто ж тады ў нас тут выў? Ці мне падалося? Армал, не падалося. Гэта Топа. Выў? Не, я не выў. Я плакаў. Ого, з чаго гэта ты плакаў? У Топа быў дрэнны дзень. Праўда? А што здарылася? Ды ўсё здарылася. Не хочу паўтараць. Топа праспаў і прапусціў добраранак. Ну нічога страшнага, заўтра паглядзіш. Затое ты на 30 хвілін больш паспаў. Лепш адпачыў. А я пра гэта і не падумаў. Армал, а
А потім Топа не поспів випити чаю з медом. Бывае. Але заўтра на сняданак ты зможаш з'есці двойную порцыю. О, гэта будзе ўдвая смачней! І наставніца по матэматыцы ў Топа домашняе заданне не спытала, Ромал. І гэта цудоўна. Ты цвёрда засвоіў тэму, а значыць, далей табе будзе лягчэй вучыцца. А яшчэ наш бедны Мішка не прагуляўся па вуліцы, таму што надвор'е сапсавалася. А чым ты займаўся, пакуль дома сядзеў? Ой, спачатку на камп'ютары пагуляў. Дык гэта ж таксама твой любімы занятак, Топа. Ну так, гуляць было весела, але праз паўгадзіны камп'ютар забарахнеў. І гэта выдатна. Больш гуляць табе і нельга, Топачка, а тое вочы сапсуеш. А што ты рабіў потым, Топа? Парадак у пакойчыку навёў. Ого! Вау, з чаго гэта? Ай, Надзейка заўважыла, як я без справы сланяўся. Вось яна мне хуценька справу знайшла. І гэта цудоўна. Затое цяпер у цябе ў пакойчыку поўны парадак. Не трэба будзе заўтра час траціць на ўборку. Правильно, заўтра надвор'е выправіцца, і ты зможаш пагуляць даўжэй. Дык што вы хочаце сказаць, дзяўчынкі? Што нічога дрэннага са мной сёння не адбылося? Менавіта так, Топачка, і ўвогуле. Трэба быць удзячным кожнаму дню і радавацца яму. Ромал, якая глыбокая думка. Сапраўды, з намі кожны дзень адбываецца штосьці добрае. Ой, дзякуй за тлумачэнне, дзяўчынкі. І праўда, дзень быў як дзень. І ён яшчэ не скончыўся. Нас чакае вельмі прыемны занятак. Правильно, Ромал, давайте глядзець мультфільм. А зараз час чысціць зубкі ды мыць тварыкі. А потым бегчы ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цеплыя коўдрачкі, Ромал. Цікавых і радасных сноў, сябры. Дабрана ж, дзяўчынкі і хлопчыкі. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.